Старшыня аблвыканкама Іван Крупко сустрэўся з дэлегацыяй Сіньцзянь-Уйгурскага аўтаномнага раёна Кітайскай Народнай Рэспублікі. Гасцям прэзентавалі эканамічны, прамысловы і экспартны патэнцыял Гомельшчыны. Супрацоўніцтва паміж рэгіёнамі пачалося ў 2016 годзе з падпісання пратакола аб намерах па ўстанаўленні прыязных адносінаў. У 2023 годзе заключана пагадненне аб пабрацімстве абласцей. У верасні 2024 года падпісаны мемарандум аб супрацоўніцтве паміж Гомелем і Урумчы. За апошнія 5 гадоў тавараабарот Гомельскай вобласці з Кітаем вырас у 2 разы, а пачатак 2025 года дэманструе актыўную дынаміку ўзаемных паставак. Аснову экспарту складаюць цэлюлоза, мясамалочная і кандытарская прадукцыя. Асноўную долю ў імпарце з Кітая займаюць прамысловыя тавары. Кіраўнік рэгіёна таксама азначыў, што Гомельшчына зацікаўлена ў развіцці супрацоўніцтва з Сіньцзянем і нарошчванні ўзаемных паставак высакаякасных тавараў. Ён агучыў некалькі перспектыўных напрамкаў: пастаўка прадуктаў харчавання, рэалізацыя прамысловых і транспартна-лагістычных праектаў, турыстычная сфера. Для гэтага на Гомельшчыне распрацавана дарожная карта з дэталёвым планам дзеянняў. Пасля ўзгаднення яе прапануюць падпісаць з кіраўніцтвам Сіньцзянь-Уйгурскага аўтаномнага раёна Китайской Народной Республики. На сегодняшней встрече мы обсудили вопросы сотрудничества в разных областях. Это и в области культуры, туризма, и торгово-экономическое сотрудничество. Также нам было бы, например, интересно, чтобы был открыт прямой рейс Гомель-Синьцзян. Это также поспособствовало, был своеобразный такой толчок в развитии нашего сотрудничества. Также я желаю, чтобы народ Гомельщины жил благополучно и счастливо, дружба между нашими странами процветала. По заканчэнні сустрэчы старшыня аблвыканкама Іван Крупко уручыў гасцям з Кітая запрашэнне на Гомельскі эканамічны форум. У адказ партнёры запрасілі дэлегацыю нашага рэгіёна на міжнародную выставу «Кітай-Еўразія». Таксама падзякавалі кіраўніцтву Гомельскай вобласці за ўдзел у мерапрыемствах да 80-годдзя перамогі, падзяліліся ўражаннямі і назвалі свой візіт плённым.